Лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська під час візиту до України відкрила в Києві місію демократичних сил Білорусі. Про це вона написала у соцмережі X. Тихановська зауважила, що це важливий крок на шляху до тіснішої і систематичної співпраці між демократичною Білоруссю та Україною. Про це і не тільки говоримо із самою Світланою Тихановською. Лідерка білоруської опозиції долучається до нашого етеру. Пані Світлано, вітаємо. Добрий день. Давайте спершу про мету вашого візиту до Києва і чи було її досягнуто. Ну, перш за ўсё хочу адзначыць, што для нас, беларусаў, гэты візіт быў вельмі важны і сімвалічна і практычна. Галоўная мэта была паказаць, што паміж беларускім і украінскімі народамі няма варожасці, што мы маем агульную пагрозу і адгульную адказнасць за бяспеку ў рэгіёне. Падчас сустрэчы з прэзідэнтам Владимиром Зеленскім, міністрам замежных спраў Андрэем Сібігам і прадстаўнікамі украінскай улады мы абмяркоўвалі пытанні рэгіянальнай бяспекі, ролю Беларусі у вайне, таксама падтрымку беларускіх добраахвотнікаў і праблемы беларусаў ва ўкраіне. Я думаю, што важным вынікам гэтага візіту стала паглыбленне супрацоўніцтва паміж Украінай і дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Былі дасягнутыя дамоўленасці па культурніцкай, інфармацыйнай, адукацыйнай і дыпламатычнай супрацы, а таксама створаныя новыя механізмы камунікацыі. І асобна для нас вельмі важна, што ва ўкраіне ўсё больш і больш падзяляюць беларускі народ ад рэжыма Лукашэнкі, і сярод украінцаў ужо няма таго захаплення ад Лукашэнка, і гэта было яшчэ пару год таму. Ми зараз ці теми, які ви перерахували, ми докладніше поговоримо, але давайте почнемо все-таки із Офісу демократичних сил Білорусі, який було відкрито з вашою допомогою, за вашої присутності в Києві. Очолила місію волонтерка Світлана Шатіліна. Розкажіть трошечки, як працюватиме Офіс, для кого він насамперед? Ну, насамрэч, галоўная задача офіса быць пастаяннай пляцоўкай для камунікацыі паміж дэмакратычнымі сіламі Беларусі, украінскай дзяржавай, грамадзянскай супольнасцю і беларускімі добраахвотнікамі. Я спадзяюся, што Святлана Шатіліна дасць гэтаму памяшканню такі сэнс, напоўніць жыццём гэтае памяшканне. І сярод асноўных кірункаў працы гэта дапамога беларусам ва ўкраіне, падтрымка добраахвотнікам і іх сем'ям, інфармацыйная, прававая праца, развіццё нейкіх супольных праектаў. І вось Святлана Шатіліна, як кіраўніца офіса, будзе займацца каардынацыяй гэтай працы, падтрымліваць кантакт з украінскімі інстытуцыямі і дапамагаць будаваць доўгатэрміновае партнёрства паміж нашымі краінамі. Вельмі важным крокам было прызначэнне Ярослава Чарнагора як спецпрадстаўніка па Беларусі, паміж офісамі і Ярославам павінна таксама быць шчыльная супраца. Пані Світлано, тоді давайте трошечки більше про це, тому що ситуація з білоруськими добровольцями, які воюють за Україну, погіршилася порівняно з 22-23 роком. Принаймні про це було дослідження експертів Ради зовнішньої політики «Українська призма», яке вони провели у грудні 25-го року. Отже, що вони з'ясували, і це про те, про що говорять добровольці, якщо долучаються до нашого ефіру. Поки у них є контракт із Збройними силами України, у них є право на проживання. Якщо немає контракту, то у них фактично немає легальних підстав і можливостей перебувати в Україні. Повернутися в Білорусь вони не можуть, тому що там на них чекає в'язниця. І родини загиблих часто не можуть отримати компенсацію. І тому моє питання наступне. Чи говорили ви із представниками української влади, зокрема з Володимиром Зеленським, про цю проблему і про шляхи її вирішення? Канешне, гэта быў адзін з асноўных таксама пунктаў нашай камунікацыі. Мы разумеем, што не толькі нашы ваяры, нашы героі, якія зараз ваююць на баку Украіны, але ж і цывільныя таксама беларусы маюць праблемы, вялікія праблемы з легалізацыяй, і украінскі бок пра гэта ведае. І насамрэч я бачыла такое вельмі пазітыўнае стаўленне да вырашэння гэтага пытання. Ёсць такая, можа, юрыдычная калізія, бо фактычна Беларусь з'яўляецца краінай суагрэсарам, і ёсць
такі перашкоджанні, каб ось усім беларусам зрабіць такі доступ да вельмі простай легалізацыі. І у нас ёсць кейсы, калі, напрыклад, жонка вайра прайшла ўжо праз усе інстанцыі і няма магчымасці застацца, ехаць ёй няма куды. І, канешне, гэта чалавечыя лёсы. Я думаю, што гэта патрэбна вырашаць гэтае пытанне сістэмна. І што тычыцца ваяроў, я думаю, што з пачатку вайны ваяры самі гэтае пытанне спрабавалі вырашыць з украінскім бокам. І насамрэч некаторыя ўжо былі дасягнуты некаторыя вынікі. Зараз заканадаўства крыху змянілася да пазітыўны бок, што тычыцца беларускіх ваяроў, але тыя ваяры, якія, напрыклад, сталі ветэранамі да гэтага закону, яны не могуць карыстацца новымі прывілеямі, скажам так. І таму я спадзяюся, што будзе створаная міжведамственная працоўная група, і менавіта гэтыя пытанні паўстануць адным з першых, як зрабіць жыццё беларусаў в Украіне больш дастойным, бо беларусы таксама праходзяць праз гэтую вайну поруч з украінцамі, але вось гэтае пытанне легалізацыі, што ты не разумееш, ці ты можаш заставацца, ці ты павінен з'ехаць, то бок пастаянна неўпэўненасць, што будзе заўтра, перашкаджае больш кантрыб'юціць ва Ўкраіну. Бо я ўпэўненая, што калі б вось гэты легалізацыйны падход ён быў выпраўлены, то больш беларусаў хацела б прыехаць в Украіну і ў якасці ваяроў, і простых і валанцёраў, і студэнтаў, якія б маглі вучыцца ва ўкраінскіх універсітэтах. Бо зараз насамрэч вельмі вялікі перакос. Расія гатовая прымаць беларускіх студэнтаў на вельмі льготных умовах, а нам не хочацца, каб нашыя студэнты ехалі туды і ім там псавалі мазгі, але ж такіх магчымасцей вучыцца не ў Беларусі, на жаль, вельмі абмежаваны. І таму калі Украіна, напрыклад, стварыла такія праграмы для беларусаў, гэта было б вельмі карысна. Таму так, пытанне легалізацыйнае было адным з асноўных пунктаў нашай камунікацыі. А чи були якісь терміни озвучені, коли може бути вирішено це питання? Я розумію, що це складно. Я почула про міжвідомчу групу, яка має зібратися і насамперед займатися цим питанням. Але тим не менше, час дуже важливий для цих людей, для білорусів, які захищають країну. Нашу країну. Я абсолютно з вами згодна, і я ўпэўненая, што гаспадар Чарнагор і Святлана Шаціліна паставяць гэтае пытанне уперадзе ўсяго. Канешне, разумею, што нам разам трэба зараз і праводзіць такую вялікую кампанію па недапушчэнні беларусаў уцягнення ў гэтую вайну супраць Украіны. Але ж, канешне, калі беларусы неўпэўнена сябе адчуваюць ва Ўкраіне, не могуць дапамагаць на такім дастойным узроўні, то такія пытанні, конечно, таксама трэба ставіць папярэдне ўсяго. І я спадзяюся, што група будзе створана досыць хутка, падгатоўчая праца ўжо ўся выканана беларусамі, усе там спасылкі на заканадаўства ўсё ёсць. Як вырашыць гэтае пытанне, таксама у нас ёсць разуменне, вось толькі ўжо ад уладаў трэба такі палітычная воля. Зрозуміла. Білоруська сторона до переговорів готова. Зрозуміла. Дякую вам за відповідь на це питання. Важливе, як на мене. Давайте тоді ще встигаємо поговорити про загрози з боку Білорусі, бо для України і країн Європи Інститут вивчення війни і Державна прикордонна служба України кажуть, що Білорусь не нарощує війська, але загроза зберігається. На вашу думку, чи готовий Лукашенко вступити в війну більше, ніж зараз він бере участь? І як він це може зробити? За яких умов це може статися? Так, давайте зноў жа пачнём спачатку. Мы павінны раздзяляць рэжым Лукашэнкі і беларусаў.
і Лукашенко ўжо ў гэтай вайне. Не трэба думаць, што ён там напалову вінаваты ці там не поўнасцю ў гэтай вайне ўдзельнічае. Ён дазволіў ракетам ляцець з нашай тэрыторыі, будучы хоць нелегітымным, але ўсё роўна фактычна кіруючы краінай. Таму прабачэння гэтаму няма. Што зараз адбываецца, гэта пагроза ўцягнення беларусаў у гэтую вайну падманным путём ці праз прымусовую мабілізацыю. Гэта пытанне, якое зараз стаіць на парадку дня, і нам, конечно, трэба зрабіць усё магчымае, каб беларусы у такіх абставінах не былі выкарыстаны супраць Украіны. Але ж, канешне, мы атрымліваем інфармацыю ад нашых крыніц Беларусі, што, напрыклад, у Беларусі разбудоўваецца інфраструктура, якой не павінна там быць, калі краіна не гатовіцца да вайны ці да эскалацыі, што гэтыя вучэнні па тэставанню ядзернай зброі ці арэшніка таксама выкарыстоўваюцца як блэкмейл, каб трымаць у стрэсе украінскі бок, а таксама нашых еўрапейскіх саюзнікаў, бо зараз гэта гібридныя атакі ідуць таксама і супраць еўрапейскіх дзяржав. І таму я вельмі падтрымліваю вось гэтыя такія алармісцкія настроі з боку Украіны, бо ў 2022 годзе таксама свет не быў там досыць падрыхтаваны да таго, што адбудзецца. Усе думалі, што такога ніколі не здарыцца. Эскалацыя можа мець месца ў любы момант, і наша задача гэта перадухіліць такія падзеі. І вось, напрыклад, прэзідэнт Макрон нават патэлефанаваў Лукашэнку, каб распавесці, што якія наступствы могуць чакаць Беларусь, калі беларусы больш ангажуюцца у гэтую вайну. Гэта не быў тэлефонны званок, каб там легітымізаваць рэжым ці неяк наладзіць контакт, а просто каб папярэдзіць. І моцная рыторыка з боку Украіны вельмі важная зараз, і Украіна зараз сябе адчувае вельмі моцна, маральна пераважна, і як сказаў прэзідэнт Зеленскі і міністр Сібіга, што калі такое адбудзецца, зноў паляцяць ракеты з Беларусі, то Украіна адкажа люстэркава, што гэта такая предупредили так Лукашенко, что такое можа адбыцца. А для мяне важна, каб наша нацыя сохранила гонар і годнасць і не далучылася да преступлення гэтага рэжыму. Пані Світлано, дякую вам за цю розмову. Дякую особливо за ті слова, які ви сказали останні, про те, що для вас важливо ваш народ і ваша нація. І я сподіваюся, що так само білоруси, які беруть участь, захищаючи нашу країну, теж все, що ви зможете зробити, ви зробите для них, аби вони почувалися себе гідно і в нашій країні теж. Спасибі вам за участь в ефірі. Світлана Тихановська, лідерка білоруської опозиції, була гостею цієї години. Говорили про наслідки, про підсумки, власне, її візиту дводенного. 2 дні провела Світлана Тихановська в Києві.